документы зачитаю, как строился храм. Так, так, хорошо? Да. Ви, Все. то, якщо у вас є, Хорошо. подайте на гора. Конечно. Нехай буде. Хай буде не 9, а 10 програм. Да, Боже мой. Починайте. Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри, брати Білорусі. Вітаю вас голос душі. І сьогодні ми так само на зустрічі вельми такої духовно взнеслой, потребной, лічу, що потребной нашим ведам, щоб ми їх передавали нашим дітям, внукам. Тому сьогодні у нас зустріча з славутим кінорежисером, письменником, шановним спадаром Владимиром Орловим. Сердечно вітаю вас. Коли ласка. Ксенз про узнеслые темы. Я человек более земный, конкретный, а тому хочу опертися на документы. І ось які документи. Войнилович шукаў праект, але ён не хацеў ні готыкі, ні романскага стылю, ні яшчэ якіхся стыляў, каб это не адштурхоўвала людзей, якія не прымаюць гэта. Ён хацеў зрабіць опять такі, як вы казалі, экуменістычнае нешта. І ён прыгледзеў у польскім, ці хто не ведае, ці то гарадок, ці то мястэчка Ютросін, ён прыгледзеў там такі касцёл, які быў быццам бы ўне усялякіх архітэктурных стыляў. І вось ён параіў архітэктарам зрабіць именно праект. І вось, калі мы здымалі фільм каля Чырвонага касцёла, цуд, просто цуд. Мы, не маючы ні на што надзеі, звярнуліся ў наш гістарычны архіў. І што вы думаеце? Войны прайшлі, ды не адна праз гэтую зямлю, але захаваліся чарцяжы Чырвонага касцёла, якія выкананы былі ў колеры, дзе чырвонае, дзе сіняе, дзе блакітнае. І мы гэтыя вялікія аркушы з чарцяжамі показалі ў нашым фільме. Што яны сведчаць? Архітэктарам касцёла ў Ютросіне быў Тамаш Пайздзерскі, дарэчы, аўтар шмат якіх пабудоў, і не толькі рэлігійных, у Еўропе. І вось 19 сакавіка 1905 года в Минске на месте будущей стройки парафияне и ксёндз Акка зачитал им заявление Эдварда и Олимпии Войниловича. Они давали основное финансирование, а именно стены и крыша костела. Але была умова, каб костел был у гонор Алены и Симона. 25 верасня наступного 1906 года ксёндз Декан Михалевич торжественно осветил кутовый брус, камень фундамента. Дальше сведчение. Строили быстро, исключительно из качественных материалов. Красный кирпич, каждый завернутый в бумагу, везли из Ченстаховы, черепицу из Вацлавки, мрамор на колонны из Кельцев. Все детали, даже дверные петли и ручки были сделаны по эскизам Пайздзерского, чтобы не нарушать цельности замысла. Разумеете, як гэта ўсё было прадугледжана? Ну, конечно, невеликая такая загадка того периода, и это мы с вами так само не разгадаем. Чамусьці на адным фотаздымку будаўнікі
монголоидной внешности. Кто такие? Откуда взялись тут тады у 905, 906, 907 году? Мусульмане так Ну, само былі, долучаліся до але ж працы. это монголоидные некие От. были, это может буддисты якие, может полонные якие, кто такие, не ведаем. И вот от Войниловичей поступили первые 3000 рублей. Отдельно Олимпия пожертвовала средства на балясины, амвон и пол. А меценат Александр Болтуць так само вложил 1000 рублей. 1000 рублей дал граф Чапский. Ксенс Акка 1500. Ну, а остальное собрали уже парафіяне. І Так. почалося і йшло будування костьола. І ось костёл под крышей, варшаўскі мастак Францішек Бруздович, скульптор Зигмунд От аздабляюць інтэр'ер, робяць вітражы, на башню узднімаюць колокол. Міхал 2373 фунта. Звон Эдвард 1273 фунта. Звон Симон 760 фунтов. А великий скульптор Вицтвош робить распятие. Это заказ Эдварда Скірмунта з Перечча. Так само теперь на территории нашей Белоруссии. Яны вось это распятие, значится, вось так, великое, это робил великий майстер, великий скульптор, да, Вицтвош зробил. Ну, а в каплице стояли отлитые скульптуры Симона и Алена, копия тых, які стояли над могіллі у Савічах, на гэтым кургане, на якім мы з вами не раз былі, і дзе вы поставили вялікі крыж такі. Ну да, і вось ёсць у бібліятэцы, у архіве Чырвонага касцёла, як на фото 21 листопада 1910 года касцёл урэшце асвяцілі. Так, то сапраўды, калі акунаешся вось в гэтую такую духовную гісторыю, просто хочется трываць у ёй. І як вы сказалі, што ёсць духовнае і ёсць аргументальнае такое, фізічнае, але менавіта на гэтым фізічным храмах, касцёлах, церквах і будуецца духовнае. Духовнае, якое да сёння вядзе пакаленні, народы і, дай Божа, в будучыню. І, пэвна, касцёл, тут крышачку, я нават хачу гэта знову скосна закрануць, бо нават нашы гіды часто гавораць да ўсіх там пілігрымаў ці турыстаў, што гэта Эдвард Вайніловіч пабудаваў памяці сваіх дзяцей, Симона і Алены. Памяці так, але на хвалу святых Симона і святой Алены, якія знайшлі крыж. Это каб яшчэ раз зразумець, што не ён, ці мы ходзім в гэты касцёл Аленкі ці Симонкі, а іх апекуны, дзяцей гэтых святыя. І менавіта гэтаму прысвечана святыня. Это вельмі важна. І дай Боже, каб сапраўды святая Алена, якая знайшла на Галгофе крыж Христовый, каб дапамагала всім нам знайсці гэты збаўчы крыж, які бы нас асвячаў, які бы асвячаў нашыя сем'і, да, нашу працу, бо не толькі трэба маліцца ў храме, і гэта слава Богу,
Калі мы присвячаем нашу працу, любую работу, Божа благослови. И твоя праца уже молитвою. Калі ты не сквернословничаешь, не з неохотою виконуєш, а в радості, это твоя молитва. Так само чоловік хворий лежить там в шпиталі, дома. Так само, Боже, прийми сьогодні моє терпіння, як молитву на хвалу Твою для мого освячення. І ці всі болі, всі медичні, всі допомоги, це молитва, це прославлення Бога. Так що, менавіта Войнілович будує храм, щоб ми в їм познавали эту избавчую духовную моц крижа, Божую присутність в Божому храмі праз богослужби і, певно, Святое Писання, Біблія, де ми слухаємо живое Божие Слово. Тому велично, що ви так відкриваєте эту такую завесу, такую стороночку, де можна відчути ось ритм того часу життя, коли 21 листопада, 10-й год, 1910, і певна довгочекана святиня, і яка передадена на 99 років. Це назавсьоди, бо земля завсьоди належить державі, але будинки і так далі передаються наступним поколінням. Так що ми так само молимо Бога і дякуємо доброму Богу за нашу святиню, яка красується до сьогодні в столиці нашій. І думаю, що шановний спадар Владимир з часом закране той момент тих тяжкостей для святині, які переживали, але в сенсі позаминулі десятигодді. І дай Боже, щоб наша святиня знов була відчинена, бо об этом молимося. І так як ведаю від всіх вас, не тільки Мінчуков, що люди моляться, і ми просимо Бога, щоб всі святині, церкви і костьоли, кожної неділі свята були переповнені молячимся народом, батьки, діти, сім'ями на хвалу Божию. Боже, благослови будучиню нашого народу, нашої країни. Прийміть Божє благословення. Благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсьоди. Амінь.